Праграма «Жывая спадчына» – гэта праект пра тыя праявы народнай творчасці або светапогляды чалавека, якія набылі статус гісторыка-культурнай каштоўнасці Беларусі. Так, 12 лютага 2020 года ў спіс нематэрыяльнай культуры трапілі тэхналогіі і традыцыі выпякання хатняга хлеба вёсак Жораўка і Кузьмічы Любанскага раёна Мінскай вобласці. Вёска Кузьмічы, вялікая, раскінулася паміж балот уздоўж і ўпоперак вузкімі і шырокімі вуліцамі. Архіўныя дакументы сведчаць, што вёска тут стаіць з 16 стагоддзя, то бок ёй ужо як мінімум 500 гадоў, а як максімум некалькі тысяч. Таму што побач з Кузьмічамі археолагі знайшлі рэшткі старажытнага паселішча часоў каменнага і бронзавага вякоў. Можа, ад гэтага часу і пякуць тут хлеб. Прычым рэцэпт таксама архаічны, таму што складнікі яго прасцей простага – мука і вада. Усё. Зразумела, жыццё не стаіць на месцы. Так, дзесьці ў 19 стагоддзі ў хлебе з'явілася бульба. Бульба таўчоная, таўканіца або цёртая, або, як тут кажуць, таркаваная. Пра хлеб з бульбай нам расказала карэнная жыхарка Кузьмічоў Надзея Майсеевна Царыковіч. А рэцэпт хатняга хлеба ёй перадала ў спадчыну яе маці Феадора Сцепановна Нагорная, якая нарадзілася ажно ў 1903 годзе. Налить теплой водички, усыплють муки. Мука коровка была. Это же не теперь, что лимонки можешь подкинуть, как заквасилось. А у кого коровка была, так те молочко кислое подали, те сыроватку, как закисло. Закисне, напекуть блинов. Это закваска стоит, а тогда кто наварить, картошки добавить, кто наторкует, месяц хлеб пекуть. Хлеб у Кузьмічах да вайны пяклі з жытняй мукі. Таму ён атрымліваўся цёмны на колер і кіслы на густ. Але мукі, зразумела, шкадавалі, таму і дадавалі бульбу. Пачыналі рабіць рошчыну ў суботу вечарам, а ў нядзелю мясілі цеста і выпякалі боханы. Звычайна выходзіла з адной печы па 8-9 хлябоў. Гэтага сям'і хапала роўна на тыдзень. Пасля войны ничего не сталося. Усе ці немцы побрали, ці что, то назбирать дубового листу, чи капустного. Такая лопата была дерев'яна, настелють. Они муки насыплють, те, что туди шлоп на попел. Хлеб. И едим. А ще як мы ели догнилые картошку, ходили збирать по полях, пасля войны не было чего есть. Вот смачное, кажется, было. Боже, а они воняли. Наберешь, ну они ж погнили, берешь, облупаешь, пальцем просто шкура. Тоді кипятком обливають, у ступу толкуть толкачом и лепять. И ще в 55-м году замуж пошла. А у меня пришла к свекруши. И он один сын был у матери. Хатка маленька была. Не было в чому у нас пекти, так мама полгода и на нас пекла хлеб. Бо не было, а после одежку купили мне, уже я начала сама. Пасля вайны мука ў Кузьмічах з'явілася толькі ў пачатку 60-х гадоў. Прыкладна ў гэтыя часы мясцовы калгас пабудаваў вялізны млын і вясковыя вуліцы зноў напоўніліся водарам хатняга хлеба. Надзея Майсеевна ўспамінае, што хатні хлеб выпякалі тут заўсёды, нават калі з'явіўся і магазінны.
Я даже вывод зробила, что было пекти хлеб куплять, мука стала появляться в магазинах. Копейка остается, не так тратится. Вёска Жораўка ад вёскі Кузьмічы знаходзіцца недалёка, кіламетраў 15. Аднак менавіта тут, можна сказаць, афіцыйна з дзяржаўнай падтрымкай прадаўжаюць і захоўваюць кузьміцкія традыцыі выпякання хатняга хлеба. Робіць гэта канкрэтны чалавек – Ірына Міхайлаўна Жудрык. Дзеля важнай справы 12 гадоў таму тут з'явіўся Жораўскі дом народных традыцый. Я выросла на хлебе на своим домашнем. Мы ніколі не купляли хлеб. Форма была такая самая, бо былі тыя самыя сковороды, но хлеб быў чарнейшы. Намного чарнейшы. Ён быў нейкі яшчэ і з гарчынкаю. А з гарчынкай ён быў, можа, па той простой прычыне. Я так памятаю, што уже вясной, летом даже вот хлеб чоўта быў такі, як з гарчынкай, мабыць, ад таго, што мука была ўжо апошняя, і яе ўжо там вымяталі адкуль маглі, можа, яна дзячуць і прысырэла, і потым ужо ждалі першага збожжа. Абычна на Ілью спрабавалі ўжо напякці. Казалі, на Пятра трошкі прапякла, а на Ілью поўну печ налью, то есть уже змалоціцца новае жыта, і ўжо тады будзе хлеб. Ірына Міхайлаўна Жудрык нарадзілася, як вы ўжо здагадаліся, у вёсцы не Жораўка, а Кузьмічы. А вось у Жораўку яна трапіла ў 1982 годзе. Спачатку па размеркаванню на працу ў магазин, а потым выйшла замуж і засталася тут назаўсёды. Але водар свайго хлеба не забыла. Вучылася хлебапекарскаму майстэрству ў маці Сцепаніды Мікалаеўны Нагорнай, а маці ад сваёй маці Зосі Данілаўны Ходзька, 1900 года нараджэння. Так, 3 пакаленні кузьміцкіх жанчын на працягу 120 гадоў шанавалі і перадавалі гэтую нематэрыяльную спадчыну. Расчиняю хлеб я обычно на кислом молоке, но сейчас как на кефире. Если я хочу, например, хлеба побольше, значит, мне надо, наверное, литров 3, это будет 6 буханок. Если литров 4, то это будет 8. Беру ржаную муку. Обязательно мука должна быть просеяна. Не от того, что там ее может что-то быть, а от того, что она насыщается больше кислородом, и от того хлеб больше удачный получается. Роблю закваску с житней этой муки и кислого молока. Все. И оставляю. У вёсцы Кузьмічы і да гэтай пары мясцовыя жанчыны выпякаюць хатні хлеб з нагоды або без яе. Адна з такіх гаспадынь Тацяна Міхайлаўна Хадзько. Рецепт хлеба у меня от мамы. Ну, так как мама мне, я уже родилась, уже хлеб можно было купить в магазине, но все равно мама пекла сама хлеб. И так как, чтобы учить, она меня не учила. А я просто глядела, как она робить, и запоминала, а потом уже вышла замуж, и в лихие 90-е начали мы строить дом с мужем, сами, с нуля. И я была в декрете, и мне пришлось вспоминать так, как мама пекла хлеб. И мне пришлось его вспоминать, потому что это дешевле, если сам печешь. И я научилась постепенно, и по маминому рецепту, ну не по рецепту, но так как мама, где-то что-то вспоминала, где-то что-то добавляла свое.
Хлеб ратаваў жыхароў вёскі і ў галодныя пасляваенныя гады, і ў цяжкія паслясавецкія часы перабудовы. Дарэчы, маці Тацяны Міхайлаўны таксама ў цеста дабаўляла бульбу. Часам цёртую, часам таўчоную, перамешвала з мукой і ставіла ў печ. Сёння Тацяна Міхайлаўна дадае яшчэ і манку, кажа, для рыхласці. У меня тоже дежечка есть. Когда там 35 годов назад на свадьбу мне подарили на мою свадьбу мне дежечку. И я постоянно пеку дежечки, а если не постоянно, значит, тоже кастрюлька, и в кастрюле замешиваю еще. Но я еще добавляю вот закваски нема, я воду тепленькую, потом кусочек хлеба, скибочку хлеба отрезаю, и она размокает, эта скибочка хлеба. Потом я добавляю муку, добавляю чуть-чуть дрожжей. И вот это я с утра залила воды с хлебом, к вечеру насыпала муки. А потом уже утречком поднимаюсь, торкую картошку. Я с вареной не пеку хлеб, торкую картошку, добавляю. И опять муки еще чуть-чуть добавляю. Раз подойдет, отбил. Второй раз подошло, отбил. За третьим разом запаливаю печь. Вот уже третий раз оно подошло. Я запаливаю печь, в это время мешу хлеб. И все, печь выгорела, хлеб опять подошел. И это вот, и я уже пеку хлеб. Увогуле, у Кузьмічах не толькі захоўваюць нематэрыяльную культуру выпякання хатняга хлеба, але і матэрыяльную. Напрыклад, дзежку. Жанчыны завуць яе ласкава – дзежачку. Ніхто нікуды яе не выкідвае і, крый Божа, не прадае. Старыя 100-гадовыя дзежачкі даглядаюцца і рамантуюцца. Уже если я замесила хлеб, надо обязательно положить крест. Именно на это тесто положить крест 3 раза. И потом я ставлю его в тепло, и он подходит. А уже потом, если достала хлеб, горячий обязательно считали, что горячий хлеб резать не надо. А надо подождать, пока он остынет. А уже потом, как надо его надо резать, переворачиваешь и тыльную сторону тоже ножом крестишь 3 разы, и тогда только отрезаешь лусточку хлеба. Яшчэ адзін матэрыяльны складнік тэхналогіі выпякання хлеба – невялікія, круглыя, амаль плоскія патэльні, якія не задаюць хлебу аніякай формы. То бок хлеб ляжыць і пячэцца, як на талерцы. Адчуваючы такую свабоду, бохан расце як захоча, але за край патэльні не выходзіць. Мясцовыя кажуць, што не ў кожнай гаспадыні налічвалася неабходная колькасць гэтага посуду. Таму патэльні перадаваліся ад суседкі да суседкі або ад маці да дачкі. Жил-был баба дед и дед баба. и баба. У них была курица раба. Снесла она им Не яєчко. не простое, а золотое. Дед Бил, бил, побил. Баба бира, не побира. Тацяна Фёдоровна Пузевіч таксама патомная хлебапекарка. Яе маці ў ваенныя гады нават выпякала хлеб партызанам. Сёння Тацяна Фёдоровна частуе хлебам усю сям'ю, а сям'я ў яе вялікая. Жанчына выхоўвае 3 унукаў. Прыйдзе час, і яна замест казкі раскажа дзяўчынкам пра хлебныя традыцыі вёскі. Хлеб моя мама пекла всю жизнь, даже партизанам пекла. Мама моя померла в 96-м году. После ее пеку я. Та одежечка, которая у меня есть,
Яна уже на пенсии давно, но я у ёй хлеб пеку. Только в Дежице. Она пекла, но мне не доверяла никогда. Говорит, ты так не спечешь хлеба. И пока она не померла, я не пекла хлеба, она не доверяла. Но я ж бачила, як вона робила. Все. А житньої муки ж тепер немає. Хоч я є мішок брати мені, так я що роблю? От купляємо в магазині хліб. Якщо хліб остається, ці куски, я його розмочу тепленькою водою і в діжечку. І зварю чугунок картошки, ставку як на пюре, друмненько, щоб не було ніде. Ніде. І туди дрожджей. І я не ото постоїть, що вони замішу вищим сортом хліб. А мама пекла, вони квасили, давно ж дрожджей не було. І він стоїть, как кисло, як на бліни кислі. Потім вони його підчиняли. І торковали картошку, і туди кидали, і знову, і мішили. Тацяна Фёдоровна бядуе, што сёння з сучаснай мукі старадаўняга жытняга хлеба не зробіш. Таму ў цеста яна дабаўляе яшчэ і пшанічную муку. Сейчас житнего хлеба не спечешь, он получается как сковородник, падает на дно. А раньше люди пекли с одного житнего муки, он черный, но он пухтел, хлеб хороший. А что теперь, я не знаю. А его же надо вымесить, чтобы нигде муки не было. А як же ж ты его, да? Месить да только, поколь рука не станет чиста. И он тогда выходит, и он пухтить, який он хороший хлеб. Я каждую зиму пеку хлеб пекти дома выгоднее, чем брать в магазине. Я вам скажу. Но только что это ж уже работа, надо ж робить. От, ну, набагато. Я хліба як іспеку, я неділю їдять. А в магазині 3 булки принесу і нема на день. Тым часам у вёсцы Жораўка Ірына Міхайлаўна Жудрык падрыхтавала ўсё неабходнае для цеста. Яна запальвае печ, каб тая паспела прагарэць, здымае цяжкую дзежку з рошчынай і рыхтуе муку, пшанічную або жытнюю. Кажа, што часта эксперыментуе з мукой. Адзін раз можа ўзяць вышэйшы гатунак або першы, другі раз перамяшаць муку некалькі розных сартоў і гатункаў. Усё гэта робіцца на вока. Тут няма аніякіх дакладных грамаў або кілаграмаў, лыжак або шклянак. Замясілі яго, дабавілі мукі, сколькі трэба, каб не сильно густа было, каб яму лягчэй было падымацца, бо калі ён будзе густы, ён будзе такі цяжкі і забіты, такі. Кажуць, цяжкі забіты, значыць перабаўленая мука. Все замясілі, паставілі. Хвілін, можа, і 2. Як здарыцца, тоже завісіць усё ад тэмпературы. Можа, і за 1,5 гадзіны падысці, можа, і за 2, можа, за крышку больш. Ну, у асноўным, пакуль выгарае печ, то ён ужо павінен быць гатовым. Калі трошкі печ яшчэ гарыць, а ён падышоў, то неплохо будзе, калі яго яшчэ раз абабіць, потым ён яшчэ раз падымецца, пакуль фармаваць яго. Калі цеста добра вымешана, Ірына Міхайлаўна зноў ставіць дзежку на цёплую печ. Яшчэ гадзіну-другую яно павінна хадзіць. Гаспадыня Жораўскага дома народных традыцый кажа, што рэцэпт гэтага хлеба просты. Вада і мука. Гэта аснова, у якую можна дабаўляць усё, што заўгодна. І жоўтыя семачкі, і чорныя семачкі, і чорныя ягады, і чырвоныя ягады, і кмен, і каляндру. Мадыфікацый безліч. Хлябоў было некалькі сартоў. Быў хлеб паловы. Яго палова ад таго, што ён быў на палову. Туды маглі дабаўляць амеці з аўса, амеці з ячменю, амеці з жыта, з пшаніцы. І толькі мукі дабаўлялася трошкі для клейкасці, каб гэта ўсё сабралася, як кажуць, у тую
булачку у той бухан. Для клейкасці гэта ўсё дабаўлялася. Дабаўлялі моладныя жалуды. Калі не было чаго, дабаўлялі лебяду, дабаўлялі сухую траву. Дабаўлялі то, што было, а мукі толькі дабаўлялі, каб гэта ўсё зляпіць. Былі такія гаспадыні, якія, калі пачыналі пякці хлеб, нават вообще закрываліся ў хаце, чтоб ніхто ў гэты час не прыйшоў. Для таго, хто ў гэту гадзіну заходзіць, як пякуць хлеб, як саджаць у печ іменна, тому гэта добра, тому на прыбытак, а ў гаспадынік, якой прыйшлі ў гэту хвіліну, гэта як бы на убытак. У Ірыны Міхайлаўны не 2 і не 3 патэльні, а цэлая калекцыя. Хто падарыў, хто проста аддаў, але ўсе яны працуюць і тэрмін дзеяння ў іх пажыццёвы. Аднак проста так старыя чыгунныя патэльні з цестам у печ не паставіш. Самая святая справа – гэта подмазка маецца для гэтага. Гэта такая скварачка сала, якой падмазваецца сковородка. Печ прагарае, цеста падышло, і не адзін раз Ірына Міхайлаўна смела бярэцца за справу моцнымі рукамі. Ложыцца не ўсё па парадку. Я сковородкі нагрэла, дастала 2, напрыклад, паставіла, сфармавала, пасадзіла следующее, ну ўсё, потому што я не магу в адным месцы ўсё гэта расставіцца. Это не пірагі, што іх трэба паставіць, і каб ён яшчэ падышоў. Яго як найхутчэй у духу печ, чтоб ён абхапіўся. Ірына Жудрык лоўка размяркоўвае калабкі па патэльням і ставіць у печ. Але гэта яшчэ не ўсё. Праз 30-40 хвілін яна вымае іх адтуль, каб змачыць вадою. Гэта робіцца для таго, каб абмыць бохан ад попелу і пылу печкі, а таксама для глянцавага бляску з карыначкі. Аднак жанчыны сталага ўзросту гавораць так. Хлеб абмываюць вадою, каб божанька паліваў зерня ў полі, каб надвор'е спрыяла ўраджаю. Усё, праз 1,5 гадзінкі Ірына Міхайлаўна дастане з печы духмяны гарачы хлеб. Вёска Кузьмічы ў зімовую пару года бывае настолькі заснежанай, што, здаецца, нібы нейкі гіганцкі стары мельнік вытрас на стрэхі дамоў мяшок з мукою. Дарэчы, мясцовых млынароў яшчэ добра памятае карэнная жыхарка Кузьмічоў Алена Яўгенаўна Малікава. Я пеку хлеб по рецепту своей мамы. 1 килограмм примерно муки ржаное, 2 килограмма высшего сорта, чтобы он был и не сильно темный, и, так сказать, не белый. Хлеб всегда ждали, коли мама расчинит хлеб и пече, и мы уже так ждем, коли, значит, достанет на хлеб горячий с печи, и он такий духмяный был, такий смачный. Коли я не пекла, и моя матуля еще живая была, бывает, что я на работе, мне не было коли пекти, значит, она напече много хлеба, 7, там, 8 булок, и везе на санках мне и моей сестры. Чтоб спечь хлеб, его надо печь с душой, с добротою. Коли без души даже борщ сваришь, и он не такой получается. Так само и хлеб. Все надо робить с душою. И перед тем, посадить в печь, благословить хлеб. А вось у сяброўкі Алены Яўгенаўны Раісы Вальковай свой рэцэпт хатняга хлеба. Ужо больш сучасны. Яна ўзяла за аснову ваду і муку, да якіх далучыла дрожжы, соль, цукар і раслінны алей. Таму хлеб у Раісы Міхайлаўны атрымліваецца кругленькі і роўненькі. Зовут молодый хлеб.
Малады хлеб, ён такі, ён цячэ чэраз пальцы, яго вот гладзіш, а ён цячэ. І на сковороду як положыш, яно начинае цеста падымае, і бывае такое, выплывае даже сковороды у печкі, там уже, ну, больше подъем, и оно может выплывать. И такое, может лопнуть булка, треснуть. Это как я считаю, что это из-за того, что он не успел выстояться. Я обминаю 3 раза. Вот первый раз расчинила, ну, все, поставила, и оно подошло, оно такое жидкое тесто. Потом подмешиваю его и делаю такое, чтобы была густая сметана, вот на ложку берешь, и она как крем такая стоячая. Вот, чтобы такое тесто было. И я его обминаю, опять оставляю, и оно поднимается. У меня дежки нема. Я делаю минималированный таз. И вот оно выросло опять. Вот я вот это обминаю. Если оно жидкое, я добавляю трошки муки. И там вот сколько мне сковород, 5-6, я делю. Такий колобок. Обгартываешь его сверху под низ и растительным маслом сверху помазать чуть-чуть. И ложишь. Даешь ему расстояться, чтобы оно подошло. Хотя бы вот маленький колобок, ну, как бы еще столько вырос. Раіса Михайловна Валькова пра сябе іранічна кажа, што яна кузьміцкая нявестка. У Кузьмічы выйшла замуж, а нарадзілася ў Бялыніцкім раёне Магілёўскай вобласці. І менавіта там яе бабуля Наталья Івановна Набокова 1907 года нараджэння навучыла хлебнай справе. Летом сушили яблоки, груши, и они мешками стояли на печке. Вот печка, и по стену стоят мешки. И там обязательно был мешок с проснаками. Проснак. Я сама с Могилевской области. Проснак – это хлеб. Такие растили жито, вот оно прорастало, потом его сразу же сушили. Сушили и мололи. И вот из этих делали дрожжевое тесто, и пекли такие большие проснаки. Но с этих проснаков, вот як не было дрожжей, делали расчину, разломали его, размочили, все, и оно пошло работать. А над вёскай Жораўка ўжо падымаецца духмянае воблака спечанага гарачага хлеба. Ірына Михайловна Жудрык адкрывае печ і дастае румяныя боханы. Усе яны абсалютна рознай формы. Дакладней сказаць, у іх увогуле няма формы. Адзін бохан вышэй, другі ніжэй, трэці перакошаны, чацвёрты аб'яднаўся з пятым, а шосты разадраўся з усіх бакоў. Смешныя такія, але ў гэтай антыформе штосьці ёсць першароднае і архаічнае. Глядзіш на хлебныя пячоры і ўяўляеш, як цеста расло, трашчала ад жару, як яго выгібала тэмпература, глядзіш на гэты хлеб і ўяўляеш наш сусвет. З аднаго боку такі складаны і неідэальны, а з другога такі прываблівы.